Брэсцкі аэрапорт пачаў ператварацца яшчэ ў мінулым годзе, аб чым навіны рэгіёна ўжо расказвалі. Работы па рэканструкцыі ўзлётна-пасадачнай паласы вяліся інтэнсіўна, прычым без адрыву ад палётаў. Сёння тут не меншае будаўнічае ажыўленне. Рэканструкцыя ўзлёткі пераступила праз экватар. Уже полностью отремонтировано армобетонное основание на всей полосе и уложен первый слой асфальтобетона. Сейчас уже практически закончена укладка второго слоя асфальтобетона. Вот, ну и на подходе будет третий. 20 мая уже все должно быть закончено. За ўзлётна-пасадачнай паласой наступіць чарга рулёжнай дорожкі і перона. Таксама будзе весціся і замена святласігнальнага абсталявання. Рэканструкцыя брэсцкай паветранай гавані патрэба часу. Тыпы самалётаў змяняюцца, а магчымасці старой узлёткі былі абмежаваныя. Яна не магла прымаць вялікія і важкія самалёты. Цяпер таўшчыня паласы складзе 26 сантиметров, яе трываласць павялічыцца амаль удвая. Что нам позволит принимать самолеты основных авиакомпаний, которые используются мировых, это как Боинги, ну, практически все линейки, кроме 747-х, потому что им нужна более длинная полоса для взлета и посадки. Практически всю линейку аэробусов. Большей привлекательностью станем мы для любых заказов, возможностей туристических фирм, прилетов чартерных рейсов. Як будуць выкарыстоўвацца новыя магчымасці, залежыць не толькі ад стану аэрапорта, але і ў цэлым ад развіцця брэсцкага рэгіёну і яго турыстычнага патэнцыялу. Па ўпраўленні спорту і турызму адзначаюць, з увядзеннем 10-дзённага бязвізавага рэжыму мы сталі больш прывабныя для замежных турыстаў. На сегодня у нас уже зарегистрировалось более 2500, приехало уже практически 1976 человек. И эта тенденция имеет, ну, скажем так, к увеличению. Пакуль замежныя турысты прыбываюць у рэгіён пераважна аўтамабільным транспартам, а таксама чыгункай. Ёсць надзея, што і брэсцкі паветраны порт прыме актыўны ўдзел у праграме бязвізу. Мы собирали всех заинтересованных, приглашали туристические фирмы, обсуждали эту тему. Туристические фирмы готовы сегодня работать. Единственное, все будет, как говорится, в рамках обоюдного выгодного сотрудничества, то есть ценовой фактор. Тут вопрос организации, конечно, это работа от туристических фирм зависит. Мы готовы принимать, обслуживать, как правило, практически любые типы воздушных судов. Ужо 29 мая адбудзецца першы чартарны рэйс на Анталію. Ён будзе выконвацца кожныя 10 дзён. Таксама з брэсцкага аэрапорта самалёты паляцяць у балгарскі Бурхас і чарнагорскі Ціват. Адзіны рэгулярны рэйс Брэст-Калінінград узнавіцца 6 чэрвеня. Людмила Салзна, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».